Хто развітваецца з ложкам і спяшаецца ўставаць? Мые твары, кручкі, ножкі і новы дзень бяжыць вітаць. Гэта Мікі-моль. Мікі-моль. Мікі-моль, найлепшы моль, усіх летуценнікаў кароль. Бо часта так здараецца, што Мікі-моль ператвараецца ў жанглёра, у актёра, у казачніка. У бібліятэцы дзівосных казак тры кніжныя молі – Мікі-моль, Светлік і Мурашыны Леў – дагэтуль уражаныя сваімі нядаўнімі прыгодамі. Трэба запісаць нашу неверагодную гісторыю. Так, пакуль успаміны яшчэ свежыя. А гісторыя пачалася ў той дзень, калі над нашай філабіблоніяй мы ўбачылі змічку. Я хутенька задумаў жаданне, каб у нас былі новыя дзівосныя прыгоды. Назаўтра табе прыйшло запрашэнне з Каламбургіі на вялікае спаборніцтва па смехатрыванні. Так, і я адразу рушыў у Каламбургію. Удачы, Мікі-моль! Мікі-моль і страшны плашч. Першая серыя. Праз тры дні недзе між філабіблоніяй і Каламбургіяй. Ведаеш што, архіцапак? Слухай уважліва, шэфе! Добра. Не дуры. Выбачайце. Ведаеш, а ўся наша задума з перасоўнай бочкай смеху магла і не ўдасціся. Удалася б, шэф, каб замест бочкі смеху была бочка пораху. Добры жарт, архіцапак. Асабліва для воўчых мазгоў. На жаль, наша бочка смеху цалкам спарахнела. Ад старасці. Але не пераймайся. Вялізны слоік, што мы знайшлі ля шчарбатых гор, заменіць нам бочку смеху. Ой, перасоўны слоік смеху – гэта не так смешна. Ды і людзі ўсё меней трацяць грошы на забавы. Такія часы. Мо наладзім іншы бізнес. Можа, тунэль? Тунэль жахаў! З галоднымі вачыма. З галоднымі вачыма! Што гэта? Шэф, тут сапраўдны тунэль жахаў. Лепш туды не ехаць. Што ты вярзеш? Гэта адзіная дарога ў філабіблонію, а ў мяне там старыя парахункі. Бязглуздая назва. Я, дырэктар клапотус, гарантую табе, што неўзабаве там будзе мой уласны парадак. Філабіблонія – гэта краіна, дзе жывуць аматары кніг. Для іх гэта рай, а для нас лепш, калі кнігі пыляцца на паліцах. Бачыш той горад? Там філабіблонская бібліятэка. У ёй і жывуць тры кніжныя молі. Не зношу моляў!
Так. Тих моляў мы выкурым, а жыхарам-разумнікам пакажам, хто тут гаспадар. Так, шэф. Дамой ім перцу з імбірцам. Філабіблонію асвечвае усмешка дэмакратыі. Няма ў ёй уладара, банкаў, але нам стае багацця. Залатых думак з мудрых кніжак. У Філабіблоніі шчасце радасна кружляе ў нас над галавой. Шеф, чырвонае святло. Ну і добра. Значыць, права першага праезду ў майго чырвонага грузавіка. Бачыш краму з кніжкамі? Газ да плешкі! Цяпер глянь на той шапік. Архізабаўна! Супер! Можаш бясплатна пачытаць газетку. Ну, што там у свеце? Навіны ў коміксах. Дзяржаўны пераварот у суседняй Каламбургі. Нейкі магістр Грылётальпус захапіў там уладу. Цікава, пэўна яго вялікае войска. Не, тут напісана. Зараз... Дзе гэта было? Паехалі, чытай хутчэй. Захапіў краіну пры дапамозе распыляльніка, які распужвае, змушае, ой, засмушае. Гэта мне падабаецца. Робіш пшык-пшык, і ўсе плачуць. Альбо робяць у штаны. Стоп, тут пішуць, што ў яго няма ані галавы, ані рук, ані ног. Гэта хадзячы страшны плашч. Плашч? Усярэдзіне пусты? Плашч паланіў віцэ-прэзідэнта, а лімузін яго перарабіў рэактыўны аўтамабіль. Шеф! Гэта ж ён ледзь нас не задавіў ля тунэля! Паслухай, тут пішуць, ён ненавідзіць усё вясёлае, каляровае і дасціпнае. Ну і добра. Я таксама не люблю весельчакоў і наагул жартаў.
Як-ніяк я сур'ёзны дырэктар. Бочкі смеху. Ціха. Шефе, было б файна пазычыць у яго той распыляльнік. Пшык, пшык, і ўсіх моляў выкурылі б. Ты чытаеш мае думкі, так і зробім. Страшэнны плашч захапіў Каламбургію, а мы захопім Філабіблонію. Пачакай. Шеф, цяпер я. Бачыш, яна нясе кніжку, пэўна, ў бібліятэку гэтых гадкіх моляў. Шеф, а калі прыдумаць ёй і тым молям нейкі архіжарцік? Браво, архіцапак, прыдумай ім паскудны жарцік. Хто гэта? Гэта я, шеф. Каб цябе. Добрая з цябе, архібабка. Я паляцеў. Выдатна, архіцап. Дзяўчынка, а куды ты бяжыш такая радасная? Дзень добры, бабуля. Бягу ў бібліятэку аддаць кніжку. А як цябе зваць? Гражынка. А якая ў цябе кніжачка, Гражынка? Параднік добрых манер дома і на дварэ, напісала яе чырвоны каптурок. Што з вамі, бабуля? Ах, нешта бакі моцна ломіць. Ой, баліць. Тады я прынясу вам пластыр ад радыкуліту. Добра. Прыклею яго сабе на хвой. На хвасцец. Бягу ў аптэку. Мне і так было туды трэба. Мурашыны леў прасіў пудру ад вяснушак. Супер, архібабка. Так, а цяпер адкусі пару куткоў, запусці зубы ў вокладку. Добрая праца, архібабка, ты чытаеш мае думкі. Ну як, шеф? Супер. А цяпер вярнуць бы гэтую кніжачку ў бібліятэку. Гэта я абладжу. Удачы. А я паназіраю. Добры дзень, шаноўная. Добры. Ці я гавару з паважаным спадаром Мікі Молем, найслыннейшым з усіх кніжных моляў? На жаль, не. Я мурашыны леў. Разам са Светлікам мы чакаем, калі ён вернецца з Каламбургіі. Пэўна, яму ўжо канец. У сэнсе, пэўна, ўжо канец спаборніцтва, і ён дадому хоча. Што гэта? Бачыце, гэтую кніжачку я ледзь выратавала. Нейкая дзяўчынка ля аптэкі рвала яе зубкамі і крычала. Навошта мне добрыя манеры, ніхто мяне не будзе павучаць. Разарву гэтую бязглуздую кнігу. І ўяўляеце, кінула яе ў сметніцу. Не магу паверыць. Яе брала Гражынка. А гэта сляды нейкіх кіпцюроў. Сучасная моладзь не абразае пазногці. Не магу паверыць, і гэта ў краіне аматараў кнігі. Вялікі дзякуй. А дзе спадарыня? Дзіўна. Што рабіць? Пайду раскажу Светліку, што здарылася. Добры манеўр, архібабка.
А цяпер я пакажу, на што здольны. Ты як з неба ўпаў, слоічак. Нарэшце ты спатрэбішся. Ідэя. Едзем да аптэкі. Мурашыны леўчык даражэнькі, не смуткуй так. Хіба з'ем з роспачы ўласны кіёчак. Гражынка была такая выхаваная. Яшчэ яна абяцала прынесці мне пудру ад вяснушак. Светлік, зайграй. Вершы льюцца, як слёзы. Як слёзы плывуць смутныя вершы, калі баліць творчая душа. Гражынка, ты пагарджаеш добрымі манерамі, праз цябе ў сэрцы чаўрэе настурцыя, і ад мудрай кніжкі засталася толькі горка аркушаў. Нігды досыць добрых манер, а ты гардзіш добрым тактам. То чэсць твое за недбанне, з мудрай ксёўшкі тэраз тылко купа картэк. З мудрай ксёўшкі тэраз тылко купа картэк. Ты чуў? Можа, гэта мікімоль? Пайду адчыню. Што будзе, калі мікімоль убачыць кніжку ў такім стане? Я знайшоў гэтую пасылку ля нашай бібліятэкі. Чуеш, Светлік? Там нешта цікае, пэўна, гадзіннікавая бомба, уцякайма. Вітаю вас. Гэта наш мікімоль. Мяне так напалохала ціканне. Гэта ўзнагарода, якую я атрымаў на спаборніцтве па смехатрыванні. Кішэнны гадзіннік заўсёды усміхаецца. Віншую, мікімоль. А цяпер раскажы, чаму ты вяртаешся з Каламбургі такім дзіўным чынам? Цішэй, сябры. Я ледзь не развітаўся жыццём. Спаборніцтва перапынілі, бо ў Каламбургі страшная пачвара захапіла ўладу. У апошні момант я забраўся ў пасылку. Страшны плашч ледзь яе не адчыніў. Плашч? А што гэта? Ці ў нашай бібліятэцы завяліся кажаны? Можа, гэта скразняк? Асцярожна! Страшны плашч можа мець шпіёна ў філабіблоніі. Вы не чулі пра страшны плашч? Не. Не. Я згубіла кніжку. І тую дзіўную бабулю таксама. У яе такія вялікія вочы. Мо гэта яна ўзяла пачытаць кніжку. Пабягу ў бібліятэку і ўсё раскажу молям. Прабачце. Нічога, шаноная паненка. Я з фірмы «Пішы-малюй». Мы вырабляем цудоўныя фламастары, каб пісаць казкі. Я хацеў бы ўручыць вам гэты выдатны экземпляр.
Бясплатна, гэта суперскі фламастер з пахуткім стрыжнем. Сапраўды пахне кветкамі. Люлі-люлі. Я выліў цэлую бутэлечку дрыму ў фламастер. А цяпер наперад. У слоік, сонная прынцэса. Яшчэ не хапала, каб ты расказала ўсё молям. О, не. Цікава, што ты скажаш, калі прачнешся ў каламбургі. Цяжка паверыць. Бедная каламбургія. Але адкуль узяўся пачварны плашч? Гэта і ёсць таямніца. Але дазвольце, я раскажу ўсё спачатку. Пераможцам меў стаць той, хто не засмяецца, калі яму будуць апавядаць показкі, і хто здолее з нязменным тварам паўтарыць два смешныя словы. Грыллётальпа, грыллётальпус. Сябры мае, я не вытрымаў. А што было далей? І тут з'явіўся сярод нас плашч. Страшны плашч з лёгкасцю вытрымаў найлепшыя показкі. Грыллётальпа, грыллётальпус. Што было рабіць? Віцэ-прэзідэнт уручыў яму першы прыз – бутэлечку са смяшлівай парфумай. Ай-ой. Тут і канчаецца першая частка нашага дзівоснага аповеду. Але неўзабаве мы даведаемся пра далейшыя прыгоды моляў і лёс выкрадзенай гражынкі. Чакайце працягу. Так, так. Śmiechniętą szczęście krok.